patrzę to... 7 osób. 7. Ale się zastanawiam, patrzę na to tutaj, w dyskusji wezmą udział. Jak liczyć jest? Polaków to po prostu położyć na to. Bo tak później głupio mi łazić się pytać, nie, jak oni już są. Mogę to zrobić. Tylko już tu jest 6. No właśnie.
Добрый вечер. Нас чуваць, нас бачна. Глядзіце, як все робіцца па адным слове. І гэта добра, таму што сёння мы будзем гаварыць у тым ліку пра сілу слова, пра сілу голаса. Сёння у нас дыскусія, якая называецца «Голас пакалення свабоды». Гэта дыскусія з лаўрэатамі і лаўрэаткамі прэміі, якая з'явілася толькі сёлета і з'явілася ў 2025 годзе. Была заснаваная 5 арганізацыямі. Гэта беларускі ПЭН, праваабарончы цэнтр «Весна», Беларуская асацыяцыя журналістаў, прэс-клуб «Беларусь» і свабодная прэса ўсходняй Европы. Сёння у мяне тут вельмі абмежаваная роля. З аднаго боку, я хачу сказаць некалькі словаў пра гэтую прэмію. З іншага боку, я хачу расказаць пра кнігу, якую мы сёння прэзентуем. І далей я перадам слова сапраўдным героям і гераіням нашай сённяшняй сустрэчы, лаўрэатам і лаўрэаткам прэміі «Голас пакалення свабоды», для таго, каб яны маглі распачаць сваю размову і вы маглі пазнаёміцца з імі бліжэй. Прэмія была заснаваная 5 згаданымі арганізацыямі для людзей, якія былі вымушанымі імігрантамі, апынуліся ў вымушанай іміграцыі пасля 2020 года, для людзей 60+, якія былі сведкамі эпохі пераменаў, сведкамі фактычна апошняга паўстагоддзя пераменаў і былі сведкамі і ўдзельнікамі станаўлення беларускай грамадзянскай супольнасці, новай грамадзянскай супольнасці. Гэтай прэміі мы хацелі бы адзначыць іх даробак, іх дасягненні, зрабіць іх больш бачнымі, таму што мы бачым, як штодня цягам дзесяцігоддзяў прапаганда выкрэслівае, вымазвае, вынішчае іх імёны і іх даробак з афіцыйных наратываў, з наратыва сённяшняй найноўшай беларускай гісторыі, з штодзённасці нашай, а вымазваючы гэтыя імёны, такім чынам робіць небачнымі іх дасягненні і іх даробак. І мэта гэтай прэміі гэта падтрымаць гэтых людзей, герояў і гераіняў. Гэта я кажу не толькі ў сэнсе, што яны ўдзельнікі і ўдзельніцы гэтай дыскусіі, але ў сэнсе герояў і гераіняў сапраўднага гэтага слова на ўпроставым сэнсе. І у адпаведнасці з мэтамі і задачамі прэміі мы хацелі бы зрабіць іх бачнымі, іх чутнымі, таму што яны гэтага заслугоўваюць, а мы заслугоўваем таго, каб ведаць пра іх даробак і пра іх дасягненні, і каб гэты даробак, як часта бывала ў нашай гісторыі, не сыходзіў у пясок, не заставаўся такім небачным для новых генерацый, якія прыходзяць, і часта падаецца, што нічога не рабілася да іх, нічога не рабілася эфектыўна. Вось жа сёння ў нас з вами унікальная магчымасць даведацца, што ж рабілася, якім чынам у гэтых людзях выспявала адчуванне свабоды, якім чынам яны адстойвалі ў сабе годнасць, права жыць годна, права жыць па-людску, якім чынам яны адстойвалі ў сабе свабоду. Вынікам прэміі, матэрыяльным вынікам прэміі стаў зборнік размоваў з гэтымі 18, у нас 18 лаўрэатаў і лаўрэатак атрымалася. Я заўсёды кажу, што нам вельмі шкада, што толькі частку людзей мы змаглі ўганараваць, частку людзей мы змаглі адзначыць. Мы выдатна разумеем, што людзі жывуць не толькі ў Польшчы, Літве і Чэхіі, а гэтыя краіны былі сёння выбраныя, вымушана былі выбраныя як месца пражывання лаўрэатаў і лаўрэатак, намінантаў і намінантак. Мы разумеем, што таксама вялікая частка гэтых людзей, годных уганаравання, знаходзяцца ўнутры краіны. Но тым не менш, сёння ў нас былі такія магчымасці сёлета. І пакуль я вельмі спадзяюся, што гэта толькі першы крок у
вялікай нашай дарозе, на доўгім нашым шляху знаёмства з досведам пакалення, як мы яго называем, пакалення свабоды. Кніга складае з сабой, кніга, якую мы хочам прэзентаваць, у вас у праграмках, вось у вас павінны быць такія праграмкі, калі няма, то возьмеце іх на выхадзе пасля. Павінны быць QR-коды, па якіх вы можаце пабачыць электронную версію кнігі на сайце беларускага ПН. Кніга зрабілася ў шалёна хуткія тэмпы цягам 3 тыдняў. І аўтарам кнігі, аўтарам інтэрв'ю з'яўляецца чалавек пад псеўданімам Сергей Сашук. І гэта, нягледзячы на тое, што гэта 18 вельмі розных чалавек, кніга сабой уяўляе вельмі цэласны, вельмі рознабаковы партрэт пакалення свабоды. Я не буду далей зацягваць, я бы хацела перадаць слова, я бы хацела, напэўна, праставіць па імёнах усіх удзельнікаў дыскусіі і пасля перадаць слова мадэратару Александру Класкоўскаму, якога я прадстаўляю першым. Давайте прывітаем, калі ласка, Александр Класкоўскі. Дякую. Зоя Белахвостик. Андрей Завадскі. Наталья Дуліна. Александр Капуцкі і Тамара Мацкевіч. Ну і прадстаўлюся, што мяне завуць Тацяна Недбай, я прадстаўляю Беларускі ПН, адну з арганізацый заснавальніц гэтай прэміі, і перадаю слова шаноўнаму мадэратару Александру Класкоўскаму, якога папрашу таксама пачаць з расповеду пра сябе, таму што далей у яго будзе роля мадэратара, і такой магчымасці ў яго будзе менш, чым у іншых. Дзякуй. Дякую. Бачыце, грамадская нагрузка для мяне нечакана. Ну, але прэмію далі, дык давядзецца адпрацоўваць. Пра сябе, што галоўнае я хацеў бы сказаць. Ну, усе мы з пакалення савецкіх людзей. Так ці іначай нас выхоўвалі ў духу нейкіх там пастулатаў, ідэалаў. Не сказаць, што мы надта верылі. Я, напрыклад, у камсамол не хацеў уступаць, але мне потым сказалі, што іначай ты ва ўніверсітэт не патрапіш. Давялося апошні ў класе, у 10 класе толькі уступіў у камсамол. Ну, а далей анекдоты пра Брежнева мы, канешне, расказвалі, яго сківіца гэта адвальваецца штучная, як ён замест сістэматически гаварыў сіські-масіські. Старэйшыя помняць гэтыя рэчы. Але перабудова, ведаеце, гэта вось час, які мне перавярнуў мазгі. Таму што тады ж яшчэ былі гэтыя тоўстыя часопісы танныя. Я, напрыклад, 10 ці 12 выпісаў і начамі сядзеў, чытаў іх, таму што рэчы, якія проста перакручвалі свядомасць. І тады мы даведаліся і пра гэтыя трагічныя гісторыі, пра ноч расстраляных паэтаў, пра тое, якія жахі тварыліся пры гэтай таталітарнай сістэме. Я тады вывучыў і свой радавод, мой прадзед таксама быў рэпрэсаваны ў 30-е гады за тое, што на калгасным сходзе устаў, калі цягнулі ўсіх, калектывізацыя была, сказаў, нічога з гэтых вашых калгасаў не будзе. Упяклі ў Сібір за гэта. Так што вось гэта быў перыяд ломкі свядомасці, калі я з такога савецкага чалавека ператвараўся ў чалавека тады яшчэ перабудовачнай фармацыі. Я быў на чале моладзевай газеты «Знамя юнасці». Яна фармальна была камсамольскай, органам ЦК камсамола. Ну і я праз нейкі час зняў гэты дэвіз «Пралетарыі ўсіх краін, яднайцеся». Тады ж на ўсіх газетах ішоў. З ЦК камсамола адразу там звоняць, што гэта такое, там замах на святое. Я кажу, даводзілася прыкідвацца шлангам. Я кажу, у нас жа ўжо развіты сацыялізм, у нас усе багатыя, пралетарыяў няма. Увогуле, фішка была ў тым, што перабудова ішла з Масквы, а Беларусь, як памятаеце, Алеся Дамовіч назваў Вандэяй перабудовай. Тут сіпелі гэтыя начальнікі, стаялі вяртушкі, маладзейшыя не ведаюць, гэта ўрадавыя тэлефоны ў мяне, як у рэдактара, была гэта вяртушка, востры артыкул надрукуем, звонок з отдела пропаганды ЦК партии. Ты что там себе дозволяешь? Мы тебе самого в Сибирь там сошлем. Але боялись.
Я кажу, ну як же, Михаил Сергеевич на пленуме сказал, свежий ветер перабудовы, галоснасць, мы вот так і дзейнічаем. Ну і паступова з камсамольскай зрабілі дэмакратычную, нават можна сказаць, антыкамуністычную газету. Потым камсамол мяне зняў з гэтай пасады, таму што фармальна яны мелі права. Ну, але я не прапаў, знайшоў сябе у народнай газеце Іосіфа Сярэдзіча, памятаеце таксама. Добра, я шмат пра сябе не буду расказваць. Факт тое, што гэта быў, вось ведаеце, такі час, калі мы бралі плацдармы галоснасці, і кожны браў свабоды толькі колькі хацеў. Я ось мяркую па нашым журналісцкім асяроддзі, хтосьці, як у нас быў малады калектыў знамені юнасці, мы вырашалі, напрыклад, сёння напішам пра прастытуцыю, бо ў Савецкім Саюзе сексу не было, в Савецкім Саюзе сексу не было, пісалі, завтра мы пра дзедаўшчыну ў войску пішам, таксама фурор. На дзень савецкай арміі далі артыкул, якім расказалі, што ніякай там бліскучай перамогі не было, наадварот, драпалі чырвонаармейскія атрады ад немцаў у той дзень. Ну і гэтак далей. І вось мы такім самым чынам уплывалі на масавую свядомасць. Напрыклад, калі мы пісалі пра нейкага перабудовачнага дзеяча, пра дэмакрата, пра прадстаўніка БНФ, то это амаль 100%, што ён праходзіў у парламент, бо 800 000 асобнікаў. Фактычна у кожнай сям'і, у кожнай пачтовай скрыні тырчэла газета «Знамя юнасці», і як быццам па гарачыя піражкі, чэргі да шапікаў выстройваліся. Нармальна чуваць? Нормально? Бо я, можа, далекавата трымаю Добра чуваць, але ў нас трансляцыя, таму лепш трымаць мікрафон бліжэй, каб людзі, якія нас слухаюць адусюль, маглі таксама чуць. Добра. Дык вось, я не буду болей злоўжываць часам, пра сябе расказаў, цяпер хачу, каб таксама госці расказалі. Ну, кніга будзе ў электронным выглядзе, яе вы, спадзяюся, спампуеце, прачытаеце, таму я думаю, што пераказваць усе пытанні, якія там ужо ў гэтай кнігі прагучалі, не варта. Давайте паспрабуем у дынамічным ключы. Я буду дыктатарам, калі што, буду перапыняць. Мы згодныя. На такога дыктатара. Толькі, калі ласка, все карыстайцеся мікрафонамі, каб вас пачулі паўсюль. Дзякуй. Мы згодныя на такога дыктатара. Дзякуй. Вось, спадар Завадскі, я чытаў інтэрв'ю з вамі, у вас цікавы таксама быў досвед такога прыходу да беларушчыны, правільна? Вы былі знаёмы з хадыкамі, з сям'ёй хадыкаў. Вас Алексей Хадыка прывёў у майстроўню, так? Вы там з Вінцуком Вячоркам пазнаёміліся і гэтак далей. Калі ласка тады, вось у 2 словах раскажыце самыя цікавыя моманты, што для вас было у той час вось такім пераломным у гэты перыяд, таму што многія людзі менавіта тады прыходзілі да беларушчыны, ад гэтай савецкасці да беларушчыны. Дякую, господар Александр. Ведаеце, тут трэба, так сказать, глыбей копаць. Я хацеў усугубіць это ваше выказванне. Вось памятаю, 76-й год. Я іду ў хлебную краму, памахаючы авоськай, і сам сабой разважаю, а якія перспектывы ў Савецкага Саюза? І пакуль я ішоў, так сказать, я зрабіў выснову, што ніякіх перспектыў няма ні ў Савецкага Саюза, ні ў сацыялізма, ні ў сацыяльнай роўнасці. Гэта ўсё бесперспектыўна. І дзіўна, калі мне ў 14 год гэта прыйшло на розум, чаму мільёны людзей, так сказать, гэта не бачылі відавочнага. Я хацеў спытаць, вы на самой справе такі ці прыкідваецеся? В нашей семье 6 человек было репрессовано в часы сталинщины. И ніколі, так сказать, радио «Свобода», «Немецкая хваля», BBC, «Голос Америки» не выключались по сутности. Мы сидим у зале, у будинку, присвяченном солидарности. У 79-80 году мы, так сказать, всей семьей были цалкам прынцыпова на баку солідарнасці, і ніякіх нават пытанняў не ўзнікала, хто павінен перамагчы і што, так сказать, мае гэтай перспектывы. І калі я ўжо сапраўды далучыўся да беларушчыны і праз сваіх родных, праз бацькоў, праз сваіх сяброў, у тым ліку Вячорка, Івашкевіч, Вітушка,
СИЗ, гэта, так сказать, было натуральным шляхам. І тут і беларуская майстроўня, і талака ў 85-м годзе створаная. Вот, ну, я, так сказать, таксама тут прычыніўся да гэтага. Потым я стаў дэпутатам Менгарсавета, і мне вельмі радасна, што на гэтым шляху таксама, так сказать, розныя справы. Ну, тым ліку у Менску ёсць вуліцы Кальварыйская, Гарадскі вал, Романова Слобода, Зыбецкая, Ракаўская, Максима Богдановича, площадь Незалежности, был проспект Францішка Скарыны. Мы рупліва, так сказать, не толькі, так сказать, про іншыя, але і гэта не забываліся, каб вернуць годнасць, прыстойнасць, павагу нашим людям, і каб яны маглі ганарыцца сваёй гісторыяй і будаваць сваю будучыню. Спадар Завадскі, якраз я згадаў, подобная гісторыя з перайменаваннем вуліц была ў Маладзечні, правильно? Так, это Вінцук Вечорка парупіўся там менавіта. Нагадайце, калі ласка, спадар Капуцкі, вы ж працавалі, я вам падам мікрафон, вы ж працавалі ў Маладзечні, у Гарсавеце, здаецца. Там у вас нейкая была гісторыя анекдотычная пра вуліцу Большой Подарок. Раскажыце ў двух словах, калі ласка. Так, я з конца 91-го года по запрашэнню тагачаснага мэра Геннадія Карпенкі патрапіў у гарвыканкам на працу і працаваў у арганізацыйным аддзеле. Ну, я займаўся там падрыхтоўкай сесій дэпутатаў, всякімі пратаколамі, ну, і ў тым ліку я быў сакратаром этой камісіі па перайменаванні вуліц, завулкаў, плошчаў. Сам я не з'яўляўся чальцом камісіі, але тым не менш я мог уплываць неяк, там, носіць свае прапановы. І гэта ў 92-м годзе ўжо гэтая камісія пачала працаваць. Туды ўваходзілі даволі вядомыя людзі ў Маладэчні, але таксама ўваходзілі і некаторыя з номенклатуры, там, з савецкай свядомасцю. Тым не менш, нам удалося усе такія буйныя, найбольш значныя вуліцы і плошчы ў горадзе перайменаваць, альбо вярнуць старыя назвы. А наконт вот этого анекдотычного выпадку, значит, самая галоўная вуліца, это проспект Ленина, была перайменавана ў Вялікі гасцінец. Ну, чаму Вялікі гасцінец? Таму што, значит, ну, гасцінцамі раней называліся ўвогуле дарогі ў нашым краі, а гэта якраз вуліца, яна праходзіла ад уезда з Менска і выходзіла на выезд да Вільні, на Вільню. Ну і таксама ёсць традыцыя ў нашых гарадах і мястэчках называць вуліцы там Малая, Вялікая і гэтак далей. Ну і мы так вырашылі назваць гэты, перайменаваць праспект Леніна ў Вялікі гасцінец. Ну і натуральна гэта ну, нейкі шал такі выклікала у былых всяких адстаўнікоў, ну, як яны себе называлі, ветэранская арганізацыя, там і все такое, яны пачалі пісаць, там закидываць Карпенку лістамі. І вот людзі ж там многія былі такія прыезжыя, якія ну, не валодалі беларускай мовай нават. І для іх это было незразумела, што это за вялікі гасцінец. І на расійскую мову яны часам перакладалі як «большой подарок». И для их было такое, ну, что это за улица, большой подарок. Ну, хотя вядома, что там топонимичные назвы, нават это ў законе прописано, яны не перакладаюцца, яны на расійскую мову ні на якую, яны гучаць так, як і ну, в оригинале. Вы тады вялікую справу зрабілі, спадар Капуцкі. Ну, не толькі вы, у вас же там быў тандем такі моцны. Карпенка, ён вас запрашаў на працу, Геннадзь Карпенка. На жаль, памерлы ўжо. І Віктор Ганчар, які таксама загінуў. Так, яны. І трэба яшчэ улічыць, што у нас была даволі моцная дэмакратычная фракцыя ў гарадскім савеце. І яна... Як і ў Мінскім савеце у вас.
Так, у Менскім горсовете з 200 чоловік фракція Народного фронту була каля 60, комуністи каля 70, ліберали 40 чоловік і військовці 30 чоловік. Цяпер іх фантастыка гучыць. Была і ў нас дэмакратыя. І вось, дарэчы, пытанне. Спадарыня Тамара, у вашым інтэрв'ю я прачытаў, недаслоўна цытую, але сэнс такі, што беларусы перажылі два вялікія ўздымы нацыянальнага руху. Гэта на пачатку 90-х і ў 20-м годзе. Ну, пра 20-й мы пагаворым трошкі пазней. А вось глядзіце, 90-е гады. Здавалася б, вось там Карпенка і Ганчар будуюць горад сонца ў Маладзечні. Так добра ў іх гэтыя рэформы пайшлі, добра ўспрымалася. У адукацыі новыя нейкія павевы з'явіліся. Чаму, як вы думаеце, гэта можа і іншым пытанне, але найперш вам, чаму Беларусь тады не здолела пайсці такім шляхам, як Польшча пайшла, як пайшлі краіны Балты? Яны скарысталі гістарычны момант, адарваліся ад гэтай імперыі, і цяпер мы ім зайздросцім. Чаму не атрымалася тады ў нас? О, такое пытанне, ведаеце, калі я скажу якоеся сваё меркаванне, гэта не значыць, што так яно і было. Я думаю, што гэта было шмат усякіх чыннікаў. Хаця ў 90-е гады мне здавалася, што мы былі найбольш гатовыя да перспектыў дэмакратыі, чым нашыя ўсе суседзі, і украінцы, і нават прыбалтыйскія краіны. У нас было разумнае, адукаванае насельніцтва, у нас каштоўнасці нацыянальныя, гэта ёсць наша дэмакратыя, это ёсць наша нацыянальная каштоўнасць. Ну, дапамаглі нам крыху, конечно, не пусцілі, ну і потым трэба было гэты прайсці крок, ведаеце, можа мы таксама не мелі досведу дэмакратыі, так? Вось, таму трэба было навучыцца. Хаця я, узгадваючы свае студэнцкія гады, я вот 80-е якраз канец я бачыла, што студэнцтва яно было ўсё успрыняло і нацыянальную ідэю, і дэмакратыю. Яно было больш, ну, як бы моладзь была больш гатова, не менш гатовая, чым зараз. Ну, трэба было прайсці школу дэмакратыі. Я думаю, мы прайшлі за гэтыя гады. Вы ведаеце, я думаю, што можа тады інтэлігенцыя трошки лунала ў аблоках. І для мяне, вось як для журналіста, гэта быў казачны час, таму што за савецкім часам на факультэце журналістыкі нас вучылі быць там прываднымі пасамі партыі і гэтак далей, колцамі і шрубкамі агульна пралетарскага механізму, там ленінскую працу мы адпаведную вучылі. І раптам мы адчулі, што мы чацвёртая ўлада. І гэта трошки ап'яняла, і была эйфарыя пэўная. Гэтаксама і Народны фронт, вось і вы ж былі так у Народным фронце, і спадар Капуцкі таксама шмат рабілі, яны вялікія мітынгі збіралі, а потым вось нейкі адкат пачаўся. Людзі, аказваецца, думалі, я маю на ўвазе просты люд, вось пралетарыі, глыбінка, яны пакутавалі ад галечы і гэтым карысталіся дэмагогіяй. Вы ведаеце, адзін з іх і дайшоў да ўлады ў прыватнасці, які абяцаў вярнуць светлую мінуўшчыну, які казаў, што дэмакратыю на хлеб не намажаш і гэтак далей. Так што мне здаецца, што вось тут, магчыма, быў пэўны адрыў, калі людзі з таго ж фронта, яны болей клапаціліся там пра рэформу арфаграфіі і ўсё іншае, і трошкі адарваліся ад, як цяпер кажуць, ад рэалій на зямлі. Як вы мяркуеце? Ведаеце, ёсць тут і праўда, ёсць і самападман. Таму што трэба, безумоўна, дбаць пра сацыяльнае развіццё, пра палітычнае, але нельга эканамічнае, але, так сказать, нельга забывацца пра нацыянальна-культурныя традыцыі, пра нацыянальную памяць. І калі без гэтага падмурку чалавек спрабуе нешта зрабіць, то у яго ўсё кепска атрымаецца. Толькі, так сказать, моцны нацыянальна-культурны фундамент можа, так сказать, прывесці да
выніку паспяховага і дасягнення пастаўленых мэтаў. І я скажу, што тут не згаджуся з спадарняй Тамарай, што у нас мала дэмакратычных традыцый. У нас шмат векавыя дэмакратычныя традыцыі, і тут вот адразу ўзнікае магдэбургскае права, наши яшчэ больш раннія формы самакіравання. Калі в Украине нема самакіравання, то есть свободы человека вырашаць свое жыццё самастойна, незалежна ад дзяржавы, то нема ніякай грамадзянскай супольнасці. Калі пачынаецца ціск на грамадзянскую супольнасць, то першае, хто ад гэтага терпіць, гэта мясцовае самакіраванне. Яшчэ ў 14 стагоддзі адзін ангельскі філосаф сказаў, калі Адам араў, а Ева прала, хто быў дварянінам? Кажучы пра роўнасць людзей, я дазволіў сабе трансфармаваць гэта выказванне. Адам араў, а Ева прала, і дзе ж тады была дзяржава? А не было пра Адаме і Еве ніякай дзяржавы, а самакіраванне ўжо было. Таму што яны самі вырашалі свае пытанні, як будаваць жыллё, як варыць ежу, як гадаваць сваіх дзяцей і так далей, і так далей. Вось адсюль дэмакратыя ўздымаецца. І мы павінны гэтай парасткі сёння і в будучыні падтрымліваць, каб людзі былі гаспадарамі свайго жыцця і не баяліся быць гаспадарамі свайго жыцця. Як сказаў папа Іоанн Павел II, не бойтесь. І мы, для нас гэта слово «не бойтесь» павінна быць асноўным. Мы павінны самі, так сказать, вырашаць свае праблемы. Калі мы бачым, што у птушкі два крылы, і толькі гэта, так сказать, яна дасягае добрага палёту, так і у рэалізацыі грамадствам публічнай улады павінны быць два крылы. Адно – гэта сапраўды дзяржаўнае кіраванне, а другое – это мясцовае самакіраванне. Калі мясцовае самакіраванне не мае, недаразвіта, грамадства не мае перспектыў. І з гэтага вынікае. Прабачце, но я не магу. Нам трэба вучыцца спыняць дэмагогію, праўда? Я не казала, што ў нас няма традыцый. Я казала, што дэмакратыя ў нас у крыві. Гэта наша нацыянальная каштоўнасць. Я казала, што ў нас не было досведу. Таму, калі ласка, вось з гэтага пачынаецца дэмакратыя. Глядзіце, вось сапраўды спадар Завадскі зважаў і на магдэбургскае права, на гэтыя сярэднявечныя традыцыі, але ж гэта было даўно, а потым было 200 гадоў расійскай імперыі, калі гэта расейшчына ўбівалася ў мазгі. Так, у нас проста вось гэты перыяд не было досведу, у нас быў гэп, разрыв. Хто там з імперцаў сказаў у свой час, што не дарабіў расейскі штык, тое даробіць расейскі настаўнік і поп. Вось, і таму гэтыя 200 гадоў, гэта была спачатку русіфікацыя, потым саветызацыя, і русіфікацыя пры гэтым таксама паўтаралася. І ведаеце, дарэчы, Зоя, у вас у інтэрв'ю нешта недзе я чытаў, там ёсць такая думка, што пакуль мы з сябе не выцеснім савок, савецкую свядомасць, то ніякіх карэнных перамен, ніякай дэмакратычнай Беларусі у нас не будзе, так? Мусіць так, просто мы дастаткова даволі спачатку імперцы, потым Саветы і Расія, і калі перароблівалі нашыя прозвішчы ўсе, перапісвалі нас, і што ад гэтага? Я да беларускасці, у меня вывучана беларуская мова, яна вывучаная, у адрозненне ад майго бацькі, які быў сапраўдны, настаяшчы беларус, у яго мова была родная, па-сапраўднаму родная. І добра, каб так і было, каб у нас усё это было роднае, не беларуская мова, моя мова, а родная наша мова. І ведаеце, гэтая пятля, ей неяк трэба разрубіць, гэту бальшавіцкую пятлю, якая, канца няма. Паслухайце, Якуб Колас, гэта больш за 100 гадоў ён пісаў,
Дык хіба ж мы праў не маем сілы шлях свой адзначаць і сваім уласным краем край свой родны называць. І ўсё яно і да сённяшняга дня все тое самае. Таму я веру, што не хутка, не адразу, але ўсё здарыцца. Все здарыцца. І на сённяшні дзень гэта радасна, можа, гэта здзіўляе, можа, што мова наша жывая, тым не менш яна жыве. Вось мы зараз на ёй размаўляем. І моладзь наша размаўляе, і цікавіцца. А такія абставіны, у якіх беларусы жылі, выжывалі і хаваліся, і хавалі літаратуру, і не мелі магчымасць друкавацца на мове, гэта дзіўна, але яна ёсць. Значыць, мы жывучыя. Спадар Капуцкі, вы хотели нешта по этой же теме дадаць, Я так? хацеў бы такую узгадаць, што яшчэ трэба ўлічыць той факт, што Беларусь была фактычна падзелена на такія дзве часткі ментальныя. Напрыклад, адна частка ўсходняя, якая на той момант уже 70 гадоў была пад Саўком, і частка, якая 40 гадоў всяго, ну, нават менш, была пад Саўком. І гэта розніца вельмі адрознівала, ну, была бачная. Напрыклад, я ведаю, што у маім рэгіёне у некалькіх раёнах, значыць, у першым туры Лукашенко не тое, што не перамог, а ён нават быў там на нейкіх... Вы маеце на ўвазе выбары 94-го года? Так, менавіта. На Гарадзеншчыне недзе нават Пазняк у асобных акругах перамог. Это вот якраз наш рэгіён, там, ён як бы адміністрацыйна адносіцца да Гарадзеншчыны, але які там Смаргоншчына, Шмятчына, это Віленшчына. Прымазацца захацеў. Не, ось. І у тым жа Маладэшне Пазняк першае месца атрымаў, і там, ну і далей вот это вот все. Таму я хочу сказаць, і яшчэ, значыць, недзе ў 16-м годзе, будучы назіральнікам на адным з участкаў на выбарах у Маладэшне, са мной была назіральніца, там побач сядзела жанчына з Гомельшчыны, яна, значыць, але яна ўжо як бы перайшла ў дэмакратычны лагер, і я не памятаю, ад каго яна там назірала, но але вельмі была крытычна настроена да гэтага рэжыму. І вось яна прызналася мне, кажа: ой, якія мы дурныя былі. Я ж, кажа, была ў камісіі ў 94-м годзе, і мы просто, значыць, ну, просто сядзелі і самі ў канцы, як уже падыходзілі да канца выбары, подписывались за Лукашенко там, ну, в этих ведомостях, и, ну, вот так было. Так что, на жаль. Я зноў вось вяртаюся, спадарыня Тамара, да вашай гэтай думкі пра другі ўздым нацыянальнага духу, які адбыўся ў 20-м годзе. Все вы так ці іначай мелі да яго дачынення таксама. Спадарыня Наталля, вось я з вашага інтэрв'ю запомніў такую фразу, нават недзе выпісываў. Здавалася, калі мы выйдзем усе, то маса можа змяніць сітуацыю. А цяпер вы таксама думаеце? Ну, вообще, да. Это, конечно, идеально, это нереально. Я об этом говорила в разных контекстах, и двигало мною не какое-то стремление к массовости, к объединению, скорее это был такой как бы математический расчет, и где-то логика мне помогала, потому что, ну, понятно, что если все выйдут, и никто не останется в стороне, то что будет? Ну, понимаете, это как забастовка. Если есть штрейкбрехеры, да, то тогда она не пройдет. Если никто не будет работать, то забастовка удастся. И, кстати, в 2020 году это все произошло.
И я говорила о том, что, знаете, мне очень интересно сейчас слушать коллег по сцене. Я как раз представляю собой немножечко другой круг, скорее очень обычных людей, не связанных непосредственно ни с искусством, ни с, скажем так, какими-то государственными или общественными деяниями. Это простая жизнь, даже я бы не сказала, что я часть интеллигенции, а просто обычный человек, который, наверное, вот, знаете, я немножечко перескакиваю, но моя лингвистическая профдеформация всегда меня заставляет обращать внимание на слова. И вот то, что сейчас происходит у нас с вами здесь в нашем зале, голос поколения свободы, то есть если каждое слово посмотреть, голос, начать с того, что говорить и не бояться говорить об этом вслух. Я скажу так, что советский период, через который мы прошли, который нас сформировал, он нас сформировал, мы должны, в общем-то, это признать и не бояться этого, был построен на лицемерии. И это то, что, ну, наверное, с детства меня очень раздражало. Лицемерие означает, что человек думает одно, а говорит другое. И его в семье подготавливают к тому, что ты в кухне, да, как мы на кухнях вели неправильные разговоры и опасные разговоры. В связи с этим очень много анекдотов, да, когда в компании оказывается какой-нибудь информатор, и, значит, вот опять-таки кто-то рассказал не подобающий анекдот политический, и у этих людей информатор донес, и у человека могут быть проблемы. Конечно, может быть, не совсем такие, как вот были во времена, о которых писал Солженицын, да, я сейчас говорю о 70-х годах, скорее такой зрелый период советчины. Вот это лицемерие, это двойная бухгалтерия, значит, мы думаем одно, говорим другое, вернее, мы не говорим, а мы молчим. И так, знаете, по-партизански, мне кажется, что у нас очень, как это сказать, очень длинный тормозной путь, потому что мне все-таки, особенно сейчас, кажется, что нации белорусской это не свойственно. По крайней мере, от этого можно избавиться. Но в чем заключался тормозной путь? Я, опять-таки, очень часто называю это Беларусь партизанский край. То есть мы молчим, но делаем то, что мы считаем нужным, из-под по-партизански. Да? И это плохо, на мой взгляд, потому что многие беды именно от этого. И когда я говорю о том, что слово «голос» одно из ключевых, это просто открыть рот и говорить. А на самом деле это не так страшно. И я начала это делать и во времена советчины, Советского Союза. Ну, мне, может быть, повезло, а может, как-то так я была на обочине каких-то ситуаций. Я знаю, что люди искусства больше пострадали от этого, потому что они всегда более публичны, и их высказывания могли действительно для них иметь больше последствий. Уже в 90-е годы, после того, как руль повернулся в другую сторону, я имею в виду 94-й год, и особенно вот после 96-го, да, все, мы поняли, что все пошло совсем не туда. Але сапраўдны пераворот быў у 20-м, так, калі вы долучились до студэнцкай забастовки. Да, но я хочу просто сказать, почему так получилось. Голос поколения свободы. Про голос я уже сказала. Поколение, мы представляем собой зрелое поколение, но мы в состоянии, мы должны это делать, и многие это делают. Помните марши пенсионеров? Мы должны
объяснять своим детям, что нельзя молчать и нужно быть честными. К сожалению, и я это наблюдаю, потому что я много разговаривала с родителями студентов и вообще со своими знакомыми, сверстниками и вообще взрослыми людьми. Понимаете, вот эта слепая родительская любовь заставляет людей как-то постараться оберегать, уберечь своих детей от каких-то нежелательных последствий. И поэтому они им какие-то вещи внушают до сих пор. Просто мы должны это понимать и не должны скрывать, что до сих пор зрелые люди говорят своим детям, да, они, в общем-то, высказываются и против того, что мы видим, против того, что делает государство. Но, тем не менее, в какие-то моменты очень немногие из родителей в состоянии поддержать в своих детях вот это стремление такое немножечко максималистское, связанное с их возрастом, но все в этом возрасте должны через это пройти. Молодые люди считают, что они могут изменить мир, и это счастье, потому что мы в своей, уже наше поколение, оно уже знает, может оно или не может. Вот цікаво, вибачайте, я перепиню вас. Недавно я на Еврорадио слухав, выступал социолог Филипп Беканов, и он сказал, что его уразило, ведаете, статистика доследования, якая, что якраз самые молодые, те, что были подлетками у 20-м, не выходили, яны самые лояльные. Ось цяпер. То бок, что это? Ці то прапаганда дзейнічае, ці то гэта такое вось прыстасаванства. Таму, бачыце, нейкія ружовыя, так бы мовіць, уяўленні пра юнае пакаленне, яны, я таксама думаў да пары да часу, эпоха інтэрнэту, ўсё можна знайсці. Людзі часта знаходзяць тое, што яны хочуць, што пацвярджае іх забабоны нейкія. Цяпер у гэтых бурбалках усе жывуць, кожны ў сваёй. І кантакту няма. Гэта разарванае грамадства і ўнутры Беларусі, ну і тым болей гэта асобная праблема паміж тымі, хто застаўся, і тымі, хто выехаў. Гэта балючая траўма, балючы разрыў. Яго доўга давядзецца пераадольваць. Калі ж вяртацца вось да падзеяў 20-го года, мы пачалі ўжо гэтую тэму. Спадарыня Зоя, тады ж вы буру у Купалаўскім тэатры зрабілі. У мяне такое правакацыйнае пытанне. Можа, варта было б пераседзець? Усё ж такі акторы, гэта акторы, не палітыкі. Увогуле, глядзіце, тады ж спадар Латушка быў дырэктарам тэатра, так? Неардынарная, амбіцыйная асоба. Лукашенко кажа, што ён хацеў спаліць Ціхановскую, атрымаць Герастратаву славу. Дык можа, ён вас падбухторыў, і вы потым кусалі локці, што выступілі і атрымалі па поўнай праграме. Смешна. Так, ведаеце, купалаўцы пасля 20-го года, пасля я заўсёды цікавілася, як ствараюцца міфы. І вось гэта таксама міф. Адзін міф пра мяне быў, што я для Паўлінкі адрасціла вялікія даўгія косы. Это было вельмі смешна, калі я вычытала гэты дзень недзе ў Вікіпедыі. А вось гэта другі міф, што нас Латушка падбухторыў і, значыць, павёў, як быццам бы мы неразумныя дзеці, ці наогул мы нічога для сабе такія безмазгаўні, ну там я не ведаю. Справа ў тым, што я сапраўды ганаруся купалаўцамі, я не чакала такой салідарнасці, каб увесь тэатр, амаль увесь, і гэта не толькі артысты, і гэта не толькі памочнікі рэжысёраў, гэта манціроўшчыкі, гэта там усе нашы мастакі сышлі з тэатра. Справа была ў тым, што калі гэта ўсё пачалося, мы былі гатовыя, каб адзначыць 14 верасня стагоддзя Купалаўскага тэатра. Мы рыхтаваліся да гэтага загадзя вельмі даўно. І цэлы год былі мерапрыемствы, сустрэчы з гледачамі, канцэрты, спектаклі, інтэрв'ю і так далей. І вось гэта ўсё сталася тое, што сталася. І 12 жніўня
першае гэта было выказванне ў інтэрнэце, гэта было выказванне купалаўцаў, і калі мы старэйшыя спыталіся, так давайте мы тоже таксама далучымся, да, не, Зоя Валентиновна, давайте мы вас пашкадуем, ці мала чаго, што здарыцца і як. І мы разумелі, што ў нас свята першага тэатра на Беларусі, і хто да нас прыйдзе святкаваць у нашу глядзельную залу, прыйдзе, самі ведаеце хто, і побач гэта таксама самі ведаеце хто. Безумоўна, Ярмошина, она вялікая такая любительница театра, і мы сказалі, што все тое, што сёння робіцца, як гвалціць народ, тое, што это нармальны чалавек не можа на такое закрыць вочы. Мы сказалі, што ніякага не будзе ў нас фэста, ніякага. Мы павінны нешта зрабіць, павінны зрабіць забастоўку, мы павінны, калі мы будзем працаваць, мы павінны дыктаваць і казаць, якія спектаклі мы будзем іграць, а якія не будзем, бо усялякія дрындушкі мы іграць не будзем, будзем іграць сур'ёзныя спектаклі, сур'ёзную драматургію і літаратуру. І гэта быў вялікі сход, які адбыўся 13 жніўня, на якім быў наш дырэктар і наш галоўны рэжысёр. Яны нам сказалі, вы ж ведаеце, што з намі зробяць? Мы сказалі, мы ведаем, што з вамі зробяць. Ну, вы не хвалюйцеся, калі з вамі што-небудзь зробяць, калі што-небудзь зробяць хоць з якой прыбіральшчыцай з тэатра, з якім артыстам, мы ўсе сыдзем разам з тэатра. Гэта я вельмі коротка расказваю, каб не дурыць нікому галаву. І мы тады дамовіліся ўсім калектывам, што як толькі кагосьці звольняць з тэатра, мы ўсе пойдзем. У гэты момант нашы сцягі мы там вешалі па 8 на дзень, іх здымалі і гэтак далей. Вось так было. І аказалася, што 17 жніўня Павла Павловича Латушку такі звольнілі. Ён быў проста першым. І мы яго падтрымалі. І гэта было салідарна. Людзі ў нас усе розныя, магчыма, ўсё-такі. Гэта, як гэта у Дударова, нашай вадзіцы пап'е, нашых песень наслухаецца, нашым будзе. Я кажу, калі моладзь, калі дзеці чуюць мову, чуюць спевы, калі я чула заўсёды калыханкі беларускія, ну, гэта такое маленькае, і яно перарастае ў вялікае потым. І купалаўцы, якія, я лічу, заўсёды былі голасам нацыі, я пра голас, голасам нацыі, як мы выходзілі са сцэны, мы ігралі Коласа, Купалу, Адамовіча, Быкова, Мележа, і мы ў гэты момант аказаліся б кім? Сказалі, што а что такое? А ничего же не происходит, а что случилось? Ну, гэта было просто немагчыма. Я думала, што нас такіх немного, а аказалася, што гэта увесь тэатр. І наша моладзь была наперадзе, наша моладзь нас за сабою вяла, а не наадварот. Ну, і ніхто на сённяшні дзень не пашкадаваў, што так сталася. Частка з нас тут, большая частка там, ім вельмі цяжка. І, ну, аднак ніхто не пашкадаваў, таму што мы разумелі, што калі мы застанемся там, нам прыйдзецца вось гэта лісліўцамі гэтымі быць і казаць, о, наш прэзідэнт такой, он умеет разговаривать с народом, он знает, как с ним разговаривать, чтобы его слушали. Нам пришлось всю эту мерзоту рабіць, даваць інтэрв'ю. Ніхто гэтага не хацеў. І мы сказалі, што мы не выйдзем на сцэну, калі яно будзе сядзець у зале. І гэта было нармальна, і гэта было зусім не страшна. Ну, ён, мусіць, разы са два толькі і хадзіў. Ён быў толькі разы два на Вітаўце быў і пасля на Паўлінцы. Вялікі тэатрал. І амонаўцы яшчэ, як вядома, вялікія тэатралы. Хтосьці там з міністраў у свой час сказаў. Бачылі мы іх спектаклі.
До рэчы, што тычыцца купалаўскага тэатра, я шмат разоў хадзіў, я вас сёння ўбачыў і адразу Паўлінка, потым ужо імя згадваю. І ў тутэйшых жа вы ігралі, так? Так, Аленку, Горошку. Так. І ведаеце, вось у мяне такі ўспамін, тутэйшыя ж былі пастаўлены ў 1990 годзе. Яшчэ Савецкі Саюз трымаўся. Я памятаю, мы, як важныя госці, ў нейкай там ложы сядзелі з Геннадзем Бураўкіным. І вось калі ў фінале вось гэта кранальная да слёз сцэна, калі вялікі чырвона-белы, чырвона-белы сцяг уздымаецца. Ну, многія ж бачылі, памятаюць гэта ўсё. Это такі быў выклік той сістэме насупраць гэтай ЦК КПБ якраз, і тут такая рэвалюцыя. ЦК КПБ тады звалі дом насупраць туалета, там же туалет быў, такі будыначак прыгожы. Дык вось там скрыгаталі зубамі, але гэта... І я памятаю, тады Бураўкін мне сказаў, так штурхануў локцем у бок, кажа, Сашка, мусіць наша перамагае. Ну, на жаль, не ўсё так атрымалася, як хацелася, і тады на пачатку 90-х, і ў 20-м таксама. Параза прыкрая, параза цяжкая. Многія трапілі ў турму, вось і спадарыня Дуліна таксама прайшла праз гэтыя турэмныя універсітэты. І я запомніў з вашага інтэрв'ю такія фразы, па-першае, трошкі з гумарам, і на Марсе ёсць жыццё. І другое, гэта тое, што нідзе вы не адчувалі такога пачуцця ўнутранай свабоды, як там. І, дарэчы, я заўважыў, што такая ж думка у Владзіміра Мацкевіча. Гэта яшчэ адзін лаўрэат, ён, на жаль, не змог даехаць па тэхнічных, так бы мовіць, прычынах, не выправілі яму яшчэ дакументы. Спадарыня Наталля, вось трошкі пра гэта. Я разумею, што гэта цяжкі, траўматычны досвед, але вы чалавек такі нонканфарміст. Я нават па гэтым інтэрв'ю зразумеў. Вы, выйшаўшы таксама некалькі вострых далі інтэрв'ю, там адчыхвосцілі таго-сяго. Характар бескампрамісны. І як вам у турме? Там же свае законы і часто жорсткія законы. Як вы там выживали? Ну, вы знаете, да, я говорила, что и на Марсе есть жизнь, и в том числе имея в виду то, что везде можно оставаться свободным. Это правда. Как-то у меня спросили, и как-то само так получилось, что у меня сформулировалось понятие свободы. Я сказала, свобода – это отсутствие страха. Ну, после этого я много разговаривала со своими знакомыми на эту тему. Они не всегда были согласны со мной. Тем не менее, это, мне кажется, такая универсальная вещь, потому что когда мы боимся, неважно чего, хоть темноты, хоть чего-то еще, вот мы чувствуем, что мы внутри зажаты, мы не чувствуем себя свободными. Поэтому вот то, что здесь только что говорили, вспоминали слова Папы Римского Иоанна Павла II, который сказал «не бойтесь». Ну, наверное, это ключевое напутствие человеку. Не бояться психологического давления. Я его не боялась. Но не знаю почему, я думаю, что все-таки моя жизнь к этому меня привела. Ну, еще к тому же у меня был богатый опыт отсидки на административных арестах, и я уже через многое прошла, и все эти разговоры и попытки меня каким-то образом на меня надавить со стороны сотрудников колонии, ну, вы знаете, они сами потом видели, что это абсолютно бесполезно. Все зависит от нас. И свобода действительно внутри нас, внутри человека. От того, что я не могу, допустим, вставать с постели тогда, когда я хочу, или ложиться спать, когда я хочу, или, допустим, принимать пищу тогда, когда я хочу, понимаете, это все ерунда. Но не боясь того, что меня могут наказать за какие-то
возражения, например, или какое-то недовольство, да, внутри колонии, я высказывала это. Если этого не боишься, то, во-первых, многие проблемы снимаются, потому что люди по ту сторону, они что же это чувствуют, они считывают. И если вы их не боитесь, ну зачем им заниматься вот этим вот давлением, собственно говоря? Они понимают, что это бесполезно. Зачем только тратить на это время и силы? Ну, насчет физического давления я бы сказала, что мне повезло, потому что таких серьезных физических испытаний у меня не было, по крайней мере, по сравнению с многими мужчинами. Надо сказать, что, конечно, мужчинам в этом плане вот этот вот сексизм, который остался с советских времен и который, в общем-то, к сожалению, отличает и до сих пор Беларусь, тут играл на руку, потому что все-таки по традиции с женщинами физически обращаются лучше, чем с мужчинами. А поэтому, собственно говоря, я и не испытывала каких-то особого дискомфорта физического, но, тем не менее, я уже была к этому готова. Понимаете, вот мы дошли до слова «свобода», мы говорили о голосе, мы говорили о поколении, и сейчас мы пришли к слову «свобода». И я всегда вспоминаю, как в СИЗО на Володарке, как-то не помню с чего, но сотрудник, который нас вел во дворик, что-то он сказал, и я ему говорю: вы понимаете, что мы свободнее вас на самом-то деле, мы, сидящие здесь. И он так удивился, говорит: ну почему? Я свободен, я после работы могу пойти пиво попить. Ну, не похоже было, что он шутит, вот, но, понимаете, это очень символично. Это очень символично. Они не свободны, потому что они вынуждены выполнять приказы, и вот купаловцы свободны, потому что они, зная, к чему это может привести, они ведут себя так, как им подсказывает их внутренняя свобода. И таким образом практически все это сделали. Вот то, о чем мы говорили раньше. Дело не в массовости, а дело в том, что все. Ось ви цікаву тему знову ж знялі про турэмшчыкаў. Моя дачка таксама 3 гады за пратэсты адседзела, і з ёй мы шмат на гэтую тэму гаварылі. І ведаеце, ёсць і там людзі, якія цішком спрыялі неяк, стараліся палегчыць існаванне за гэтымі кратамі. А ёсць садысты, і такіх шмат, якія атрымліваюць асалоду проста ад таго, што пакутаюць гэтыя ахвяры. І вось адкуль гэтыя людзі бяруцца? Што? Не тое выхаванне, не тая школа? Спадарыня Тамара, як вы думаеце? Я адчула, што гэта мне адказваюць за іх, за гэтых садыстаў. Ну, адкажу, ну, ведаеце, парадыгма адукацыі змянілася ва ўсім свеце. І ў змест адукацыі уключаны не толькі веды і ўменні, а яшчэ і каштоўнасці, то есть устаноўкі. І калі гаварыць пра тое, што а школа наша дагэтуль веды і ўменні, так? Ну і што? Бярэм мы гэтых міліцыянераў, якія законы ведаюць, умеюць імі карыстацца, яшчэ як. Каштоўнасці ў іх ёсць? Вот тут вот і праблема. Таму я тут з вами сяджу у выгнанні толькі таму, што мы на працягу 30 гадоў казалі, што ў змест адукацыі павінны уключацца не толькі веды і ўменні, а яшчэ вот эта каштоўнасная пазіцыя, так? Калі казаць, я вот працытую калегу свайго адукатара, былы намеснік міністра адукацыі Словаччыны, які тлумачыць так, кажа, што самая галоўная школа чаму павінна навучыць не толькі, што у павука 8 ног, а яшчэ, каб вучань ведаў, што у павука 8 ног, каб ён іх не атрываў. Да? І так вось у нас зараз сістэма адукацыі
не мае вось гэтага каштоўнаснага складніка. Я думаю, што гэты каштоўнасны складнік, ён і вызначае атмасферу ў грамадстве. Я думаю, што ўжо прынамсі адукатары з гэтым знаёмы з новай парадыгмай адукацыі, больш за тое ўжо распрацавалі ўсе гэтыя кампетэнцыі, кампетэнтнасную мадэль вось беларускага вучня, да чаго павінна, то есть мэту адукацыі, як гэта, распрацавалі метады, як гэта выхаваць. Засталося толькі вось гэта, крышачку партія дай проліць, як казалі. От, каб крышачку гэта увесці за норму у законы хотя бы адукацыйныя, у кодексы этой об адукацыі. Иногда не до законов, як сказал один дзеяч. Глядзіце, ўсё ж таки, вось давайте уявім сабе, конечно, гэты дзеяч, як ён кажа, не трымаецца за ўладу пасінелымі пальцамі і працягвае не трымацца. Але тым не менее, уявім сабе, вось, новая Беларусь. Я, дарэчы, думаю, што наўрад ці будзе нейкі такі светлы момант перамогі, калі адразу сілы добра там прыходзяць да ўлады. Гэта, хутчэй за ўсё, будзе доўгі пакутлівы працэс. Не будзем тут паліталагічную нейкую лекцыю чытаць. Уявім сабе, што з'яўляецца магчымасць там, унутры краіны, будаваць гэту новую Беларусь. Вось у вашай сферы, у адукацыі, які досвед нам найболей бы прыдаўся? Можа, той самы польскі досвед. Мы ў Польшчы, і я ведаю, што вы знаёмыя з гэтым досведам і мяркуеце, што ёсць вельмі слушныя, цікавыя рэчы, так? Так, польскі досвед. Я наогул фанатка польскай адукацыі, сярэдняй я маю на ўвазе. Бо яны ўзялі ідэі Льва Выгодскага нашага, а вы ведаеце, што ідэі Льва Выгодскага, яны ляжаць зараз вось у падмурку гэтай новай парадыгмы адукацыі, так? Просто ён быў настолькі вялікі мысляр, так, што праз колькі год вось толькі грамадства даспела да таго, каб пакласці гэтыя ўсе ідэі ў падмурак вось гэтай парадыгмы адукацыі з гэтымі каштоўнасцямі і з метадалогіяй. Так вось, калі нам кажуць, што якая нам трэба мадэль адукацыі, нам заходнія там кажуць, што ой, што вы, заходнія методыкі, гэта не для нас. Так вось, заходнія методыкі, яны базуюцца на ідэях Льва Выгодскага, а хто такі Леў Выгодскі? Нарадзіўся ў Оршы, працаваў усё жыццё у Гомелі, ствараў школы гэтыя беднаты, выхавальнікаў. І гэта тыя методыкі заходнія, гэта тыя, якія распрацаваны на нашым беларускім досведзе, на нашым псіхатыпе. І мне здаецца, калі браць за мадэль, то гэта браць за сваю мадэль. У нас усё ёсць. Спадарня Зоя, вось вы таксама ў сваім інтэрв'ю гаворыце, што хацелі б вярнуцца ў Беларусь і хацелі б вярнуцца са спектаклем, з моноспектаклем, так? Раскажыце ў двух словах. Я лічу гэты свой спектакль такім... Ён быў створаны не толькі дзеля таго, каб просто выказацца і расказаць пра 5 пакаленняў сваёй сям'і, а як бы правесці паралелі таго, як гістарычна развівалася, як жыла Беларусь, як жылі людзі на Беларусі, і што было з гэтымі сем'ямі, з гэтымі татамі, мамамі, бацькамі. І вельмі важна, каб гэта людзі чулі. Потым, каб беларусы ганарыліся проста сваімі мастакамі, пісьменнікамі, журналістамі, навукоўцамі, якіх мы павінны ведаць. Мы павінны ведаць іх імёны, мы павінны іх вывучаць. Бо это былі цудоўныя людзі, такія, як вось мой родзіч Антон Васильевич Балецкі, які быў наркомам асветы з 26 па 30 і быў расстраляны у Курапатах разам са сваімі паплечнікамі. Ён займаўся мовай літаратуры, ён
быў цудоўны, цікавейшы чалавек, быў расстраляны ў 1937 годзе. Гэта таксама частка і маёй сям'і, і частка нашай гісторыі. І гэта вельмі важна. І каб спытаць, хто памятае, хто ведае, ніхто не ведае, ніхто не памятае. І гэта важна. І гэта не хочацца так насаджаць, а мне хацелася і праз гумар, і праз песню, і праз такі, просты расповед, каб было не сумна, каб было цікава. І каб гэта была не адукацыйная лекцыя, а такі спектакль чалавечы. І каб гэта адкладвалася, бо я памятаю сваіх студэнтаў, іх адкладвалася, калі я пачынала іх смяшыць, ім больш за ўсё адкладвалася нейкія веды іхныя. Вы ж тады нам білетики зарэзервуйце. Мы ж уже Добра. вузкае Я кола. з задавальненнем запрашаю ўсіх, калі здарыцца такое яшчэ. І цяпер, ведаеце, няпростае пытанне, а можа і простае. Вось той самы правадыр рэжыму, пра якога, на жаль, неаднойчы даводзіцца сёння згадваць, бо трымае ўсё сваімі пасінелымі гэтымі пальцамі. Ён нядаўна ў чарговы раз зноў жа там сабраў сваіх прыдворных нейкіх мысляроў і абураўся, ці прыкрасць выказваў, што ніхто не можа там прыдумаць нацыянальную ідэю, пры тым, што ён вялізны апарат зрабіў на манер Савецкага Саюза, ўсе гэтыя намеснікі па ідэалогіі, як вы ведаеце, Гігіны там, Азаронкі і гэтак далей. Ну, але ён нядаўна сам сказаў, што пакуль што нічога на душу не лягло, і лепей, чым абы што прыдумваць, хай нічога не будзе. Фактычна гэта такая сістэма проста прамывання мазгоў, сістэма накідання лаяльнасці. Думай, што хочаш, але бяры пад казырок, шчоўкай абцасамі і выконвай тое, што табе сістэма кажа. Патрыятызм, яны проста абсалютна дыскрэдытавалі гэта слова. Патрыятызм – гэта вось БРСМ, гэта служы сістэме. Цяпер ідзе страшэнная мілітарызацыя, зноў жа алавяных салдацікаў робяць са школьнікаў. Гэта ўсё страшэнныя рэчы. Дык вось, а давайте мы з вами падумаем і паспрабуем сфармуляваць, што такое для вас беларуская нацыянальная ідэя. Коротка, у тэлеграфным стылі па чарзе. Хто першы? Спадар Капуцкі. Для мяне асабіста нацыянальная ідэя, можа быць, для кагосьці тут нязвыкла будзе гэта пачуць, але гэта вяртанне нашага народу да сваіх вытокаў, да того стану, у якім ён знаходзіўся да акупацыі канца 18 стагоддзя, гэта значыць да лацінскай цывілізацыі. Наш народ менавіта быў часткай гэтай лацінскай цывілізацыі. І лацінская цывілізацыя гэта не толькі, скажем, як многія думаюць, каталіцкая вера, але гэта і рымскае права, гэта свабодныя універсітэты. І гэта, я цалкам пагаджуся з Андрэем, гэта мясцовае самакіраванне. Вот тое магдебургскае права і тыя, значыць, законы мясцовага самакіравання, якія ў нас існавалі, я хочу сказаць, што ніякай дэмакратыі без мясцовага самакіравання немагчыма. Это, вы самі бачыце, вот мы цяпер жывем пры вертыкалі, і што мы ад гэтага маем? Вось. Жестачайшы спрос. Жестачайшы. Таму толькі, вядома, это вельмі доўгі і складаны працэс, але заставацца ў той цывілізацыі, у якой цяпер наш народ, можна яе па-рознаму называць, там усходняя, маскоўская, ардынская, гэта шлях нікуды, толькі вяртанне да лацінскай цывілізацыі. Дзякуй. Гэта еўрапейская цывілізацыя, па сутнасці. Так, яна мае назву лацінская, класічная, это лацінская цывілізацыя.
На жаль, цяпер у гэтым плане драматычны перыяд. Мы ж бачым, што з аднаго боку і дэмакратычныя сілы таксама абвесцілі еўрапейскі выбар. І нібыта там у Брусэлі і іншых сталіцах кажуць, што мы за, а межы зачыняюць. Межы зачыняюць, на жаль. Пераважвае вось гэта тэндэнцыя, як цяпер кажуць палітолагі, сек'юрытызацыі. Ну, палякі 2 пераходы, дарэчы, дзякую ім, неўзабаве адчыняць. Так што, можа, трошкі у лепшы бок зменіцца, таму што для многіх гэта адзіная такая магчымасць пабачыць сваіх людзей, таму што многія з тых, хто ў гэтай зале, яны не могуць, на жаль, вярнуцца ў Беларусь. Так што гэта таксама вялікая праблема, дай Бог, каб яна вырашылася. Хто наступны? Нацыянальная ідэя. Мне заўсёды здавалася, што нацыянальная ідэя, я ж артыстка, я ж магу памыляцца, яна неяк пачынае выкрысталізоўвацца самой нацыяй паступова, і нешта такое на паверхню выплывае, нейкая патрэба. Калі мы былі вельмі даўно з вялікімі гастролямі ў Таліне, это было 20 гадоў ці болей, мы ўбачылі тады, мы адчулі на сабе і па сабе. Гэта была літаратура, музыка і вера, царква. Вось гэта былі 3 такія складнікі, на якіх мы гэта бачылі, мы гэта адчувалі. Ну і, безумоўна, тэатр таксама, таму што гэта слова, гэта літаратура, і яно там ёсць, і гэта ўсё святое для іх. Не такое святое, як пад бізуном, а па-сапраўднаму. Таму я не ведаю, ці можна гэтую нацыянальную ідэю яе так неяк яе прыдумаць і насадзіць. Я проста не ведаю. Спадар Завадскі, калі ласка. Ну, гэта пытанне, конечно, найбольш цяжкое. І калі б мы ведалі адказ, то мы все былі лаўрэатамі Нобелевскай прэміі. Ведаеце, вот я живу ў Літве і разумею, што калі чалавек не валодае, грамадзянін Літвы, не валодае літоўскай мовай, ён не літовец. Так і тут адзін са складнікаў – гэта вяртанне да сваёй культуры, мовы, і толькі гэта, так сказать, будзе нараджаць цельнасць грамадства. У нас ёсць, выкладаецца дысцыпліна асновы нацыянальнай ідэалогіі. І нібыта ідэалогія можа аб'яднаць. Ніколі. Заўсёды ідэалогія толькі раз'ядноўвае. Ніхто, так сказать, не можа мысліць так, як іншы чалавек. Але ёсць асновы нацыянальных каштоўнасцей, традыцый. Вось гэта, так сказать, можа нас аб'ядноўваць. Далей, разумееце, у грамадстве не павінна быць абыякавасці. Кожны павінен успрымаць Беларусь як нешта, так сказать, ад яго адарванае, а тое, што ён адказны за Беларусь. Кожны павінен у сябе, так сказать, узгадвае, выхоўваць адчуванне, што калі прыйдзецца, ён павінен взяць на сябе вот эту адказнасць за тое, каб Беларусь была самастойнай, роўнай, вольнай. Калі не будзе у чалавека адчування волі, то нічога мы не даб'емся. Раб не можа быць патрыётам. Толькі самастойны чалавек можа гэты патрыятызм выражаць. І тут, на вялікі жаль, нам придется десятки год гэта выбудоўваць. Это не процесс некалькіх год, это процесс десятигоддзяў. И больш за тое, я не хочу, так сказать, нікога запалохваць,
але можа так атрымацца, што нам прыйдзецца адбудоўваць Беларусь з таго стану, якім апынулася Германія ў 45 годзе, з нуля. І нічога тут не падзелаеш. Это вот такая ситуация может скласціся. І дай Бог, каб, так сказать, мы у лепшым стане бачылі Беларусь праз некалькі год. Але толькі ад нас саміх залежыць. Вы кажете, что вот не пускают белорусов у Европу. Ну, разумеете, кожное громадство мае право не пускать того, кого они лічаць непотребным не пускать. Каб нас пустили, значит, мы павінны себе проявить з іншага боку и павінны пераканаць наших суседзяў, что мы дорослые, ну, двухкости, так сказать, нация и люди, и с нами нельга не обходятся як з малыми детьми, якія не разумеют, что робить. Як тут питання... сказав, так сказать, Христос, распятый на крыжы, не разумеют, что они робят. Так вот, мы повинны все ж таки разуметь. И гэта шмат розных інструментаў. Вот мне давялося спрычыніцца да распрацоўцы канцэпцыі ілюстрацыі. Гэта вельмі важна, каб былі абароненыя пасады, на якія толькі прыстойныя з пункту гледжання закона і грамадскай думкі могуць прэтэндаваць асобы. Павінны быць складзены спісы тых людзей, якія не могуць займаць ніякія пасады публічнага характара, каб яны не паскудзілі сітуацыю. Павінны быць створаны інстытут нацыянальнай памяці, дзе мы павінны ушанаваць тых, хто быў пацярпелы і рэпрэсаваны дзяржавай. І вот гэта все, так сказать, вельмі працяглы час зойме, але сёння трэба рушыцца. Прабачце, я зараз яшчэ адзін выраз. Просто вот у 2001 годзе мне давялося сустракацца з адным з бацькоў польскага мясцовага самакіравання. Ён кажа, мы пачалі сваю працу ў сярэдзіне 60-х. То есть за 25 год до таго, як склаліся умовы для перабудовы ў Польшчы. Але калі, так сказать, гэтыя умовы склаліся, усё было падрыхтавана і ўсё хутка пайшло наперад. Тое ж самае нам сёння павінна. Мы ведаем, калі адкрыецца гэта фортка магчымасцяў, але сёння мы павінны намаганні прыкладаць, каб было ўсё падрыхтавана, і калі гэта фортка адкрыецца, каб мы рухаліся наперад, не губляючы час. Дзякую. Дзякую вам таксама. Слушныя думкі. Хаця наконт таго, калі дэмакратычныя сілы пачынаюць цяпер піярыць закон аб люстрацыі, у мяне асабіста думка, што не своечасова. Вось чытаюць там сілавікі, чыноўнікі Беларусі, там ёсць і разумныя людзі, але як яны пачытаюць, што там за мяжой сядзяць гэтыя збеглыя, якіх называе правадыр рэжыму, і ўжо точаць зубы на іх. Можа, нешта трэба цішком распрацоўваць і не надта пакуль што аказаць пра яднанне нацыі, пра нацыянальны дыялог. Вось гэта важныя рэчы. І тое ж самае моўнае пытанне. Так, гэта важна, але калі гэта спрабаваць кавалерыйскім наскокам, то нічого добрага не будзе. Зноў жа вяртаючыся да 90-х гадоў, магчыма, там шмат было чыннікаў, чаму БНФ страціў падтрымку. Але вось гэта педаляванне моўнага пытання, яшчэ і прапаганда там падгульвала, што вось прыйдуць да ўлады, Зянон гэта фашыст, будуць біць усіх у пысу, хто не ведае, як слова лапата па-беларуску і ўсё такое. Прабачце, памыляецца спадар Класкоўскі. Ой, памыляецца. Колькі павінна быць дзяржаўных моў у Канстытуцыі? Две ці адна? І якая адна? А вось давайте, хай спадарыня Дуліна. Яна рускамоўны чалавек, і, дарэчы, я хочу сказаць, што сярод маіх сяброў, знакомых, шмат людзей, у якіх першая мова руская. Яны ведаюць і паважаюць беларускую, але ў побыце
Чалавека ў пасцелі, прабачце, не прымусіш гаварыць па-беларуску, калі гэта не яго, калі гэта не ідзе знутры. Таму гэта вельмі далікатныя працэсы. Добра, што ў нас такая вострая дыскусія, але ў мяне асабіста такое меркаванне, што іншым разам самыя апантаныя ўмоўным пытанню. У мяне, дарэчы, былі перыяды, калі былі сітуацыі, калі вось нейкі змагар за беларушчыну раптам высвятляецца, да яго маленькае дзіця падбягае, папа, дай мне там, і разумею, што ў сям'і ён па-руску размаўляе, і дзіця гэта яго выдала. Таму я супраць, я не пра вас кажу. Прабачце, шановне господарство, от, господар Александр, ви, так сказать, зусім інше, адказ на інше питання даєте. Справа ў тым, што такое дзяржаўная мова? Гэта не мова сямейных адносін. Гэта інструмент дзяржаўнай палітыкі, на якой мове працуюць дзяржаўныя установы, на якой мове вышэйшая і сярэдняя адукацыя, на якой мове афармляюцца дакументы, з якой мовай, так сказать, мы выходзім на міжнародную супольнасць. Вот. А тое, што ў сям'і, да хоць па-турэцкі, па-японску размаўляеце, ніхто вам гэтага не забароніць. Але калі вы ў публічную прастору выходзіце, будьце ласкавы, ёсць дзяржаўная мова, і іншых, так сказать, не павінны быць. А калі, так сказать, мы роўнасць, так сказать, спрабуем, ну, прабачце, так сказать, я яшчэ ў 90-м годзе по редакциях ходил и просил, каб яны гэта сопляжуйство свое, так сказать, нібыта демократичное кинули и отстойвали беларускасць нашего громадства. Дякуй, прымаецца ремарка. Спадарня Дуліна, калі ласка, у вас сваё меркаванне на гэты тэму. Я так бачу па вачах, хочаце нешта сказаць. Да, у нас вообще вопрос про национальную идею, но поскольку ко мне обратились именно по языковому вопросу. Будем экспромтом, это же не то, знаете, что у нас сценарий некий да, запланованный. Главное, чтобы было на это время. Я хочу сказать, что я изначально, когда так получилось, что мне стали предлагать дать интервью разные СМИ, и первое, что, в общем-то, один из первых вопросов, которые мне задавали, это по поводу языка, поскольку я сама лингвист, и естественно, что как-то немножечко внутри этого всего нахожусь. И я говорила о том, что и сейчас я не изменила своего мнения, что в Беларуси должен быть один государственный язык, это белорусский. И наличие двух языков абсолютно ничем не, собственно говоря, почему должно быть два языка? Ну, можно и польский язык сделать тогда, и, в общем, все языки, на которых говорят в Беларуси. Но это неправильно. И очень хорошо сказал Андрей насчет именно того, что в семье говорите как хотите. Но официальный язык, государственный язык должен быть один. И не важно, что такое наследие. Да, я сама в школе не изучала белорусский язык, хотя родилась в Беларуси. Да, мне легче свои мысли выражать на русском языке. Но мне 60 лет, 61 год сегодня исполнился. Так что... Спасибо. Так что, знаете, я, как говорят, уходящая натура, но я считаю, что действительно это надо начинать просто со школы. Вот я преподаю итальянский язык, и буквально просто такое... Италия образовалась сравнительно недавно как государство. Всего лишь во второй половине XIX века, да, 1861 году. То есть это молодое государство. Подарыня Наталья, я разумею, вы выкладчица. Да, историю нет, Италии не треба. Просто чтобы было понятно, что все говорили на диалектах, все говорили на каких-то своих наречиях. И когда дети шли, и в семье, когда дети шли в школу, они изучали итальянский язык и становились итальянскоязычными.
италоязычными. Так вот, то же самое, почему не сделать сейчас? То есть открывать белорусскоязычные школы, все предметы на белорусском языке. И это будет само по себе потихонечку вот это вот возникнет. И если позволите, я уже тогда отвечу и на вопрос, на который еще не отвечала, хотя я хотела сначала Тамаре дать, чтобы дважды не вставать. Я скажу так, что я дважды была на программе у Змитера Лукашука, а кто не знает, у него есть такой проект, он уже многие годы его делает, интервьюирует людей разных профессий и спрашивает у них, то есть вместе мы пытаемся найти вот эту национальную идею, как раз вот этот вопрос. И когда я к нему первый раз пришла на передачу, я сказала, что мне вообще не нравится такое понятие, как национальная идея. Мне не нравится вообще слово «национальный». Я в этом вижу что-то такое, такое опасное даже, понимаете? И я в этом вижу немножко, извините, если я так буду говорить, какой-то комплекс неполноценности. Когда мы пытаемся сказать, что да, вот у нас есть наша культура, у нас есть... Она есть и так, даже если мы об этом не будем говорить. И говорила я тогда о том, что мы станем белорусами, когда мы перестанем искать национальную идею. Дело в том, что как нация, национальную идею будут считывать другие, потому что со стороны видно, насколько народ отличается, какая у него культура. И когда, опять-таки, я отвечала на этот вопрос, в чем для меня состоит национальная идея, я, глядя на это все, так скажем, более глобально, я говорила, что одна из главных черт – это человечность. Понимаете, есть ценности человеческие, и от них нужно исходить, начиная с семьи. Все остальное – это образование. Дети идут в школу, они изучают белорусский язык, белорусскую историю, они, не забывают своего наследия культурного. Они в искусстве как-то это притворяют, потому что то, что они видят вокруг, они это вносят в свои произведения искусства. Поэтому вот... Из меня кепский диктатор, я уже перебрал час. Але все. Поэтому мой ответ – это человечность. Спадарыня Тамара, покажите приклад стислости. Стислости. Показываю. Ведаеце, мне вельмі лёгка, потому что Наталья амаль что то сказала, что я хотела сказать. Я так само не люблю шукать национальную идею. Для мяне гэта, гэта мара, а можа так, калі простымі словамі, гэта тое, чаго нам вот зараз вот вельмі хочется, да? Альбо чаго не хапае. І Зоя сказала, что я актриса могу помыляться, а я адукатор, я павінна вучыцца. І у каго вучыцца? У класікаў. Вот глядзіце, я аптымістка, і вам зараз дакажу, што не хапала ў розныя перыяды беларусам. Купіць зямлі, прыдбаць свой кут. Маем? Маем. Ёсць незалежная свая дзяржава. Такая-сякая, но свая, незалежная, з Конституцыяй. Што яшчэ? Людзьмі звацца. Да беларусы ўвесь час мелі ўнутраны гонар і людзьмі самапавагу, павагу да іншых. Нармальная нацыя нам не дужа... Мяне, напрыклад, мне не вельмі хочацца выглядаць лепш, чым я ёсць, так? Нормально, людзьмі звацца, мы самі разбярэмся. Што яшчэ? Навейшае, так? Там беларус беларусу беларус, так? Ух ты! Оказывается, мы маем нацыю. Вось, вы кажаце, прайгралі ў 20-м годзе. Нічога не прайгралі. Мы дабудавалі сваю нацыю. Мы ўбачылі. Вон яна ідзе, паглядзіце. Не трэба больше эўфемізмы, гэтыя белыя стужачкі. Што яшчэ там? Джинсавыя рэвалюцыі. У кожнага ў кішэні быў наш сцяг. Все, показали. Жанчыны, мужчыны, рускамоўныя, беларускамоўныя, все былі, все нацыя ёсць. Все. Што нам не хапае? Што нам не хапае? Не хапае, вот тая, хочаце, як хочаце, хочаце нацыянальна это. По Караткевічу у класікаў.
затое у вас самае найгоршае ў свеце начальства. Вось гэтага нам не хапае. Вось калі браць мару альбо нацыянальную ідэю, альбо як заўгодна, вот гэта нам надо свая дэмакратычна абраная ўлада. Все. Дякую. Дякую. Ну, мне застаецца толькі падсумаваць тое, што тут прагучала. Выдатна было сказана і пра 2020 год, пра гэта мора чырвона-белых сцягоў. Для мяне і для многіх, напэўна, гэта было проста шокам, нечаканасцю, таму што шмат гадоў здавалася вось такая адносна вузкая купка гэтай старой так званай апазіцыі, яна рабіла прамоцыю гэтаму сцягу, ну, але вы ведалі, 2-3 тысячы там выходзілі на гэтыя шэсці, калі яны яшчэ дазваляліся. І раптам мора нашых нацыянальных сцягоў у 2020 годзе. І гэта сапраўды быў уздым нацыянальнага духу, і я думаю, што сапраўды ідэю не варта прыдумляць, бо яна давно прыдумана, яна ўжо выпакутана пакаленнямі, і гэта кароткая ідэя, гэта 2 словы. Жыве Беларусь! Жыве! Але, хвіліночку, дзякуй вялікі. Я яшчэ раз прадстаўлю ўсіх удзельнікаў дыскусіі і, каб аднавіць справядлівасць, назову таксама іншых лаўрэатаў і лаўрэатак прэміі «Голас пакалення свабоды». Дзякуй вялікі палітычны аглядальнік, журналіст, рэдактар Александр Класкоўскі. Дзякуй. Акторка, артыстка нацыянальнага драматычнага тэатра імя Янкі Купалы да 2020 года, цяпер вольная купалаўка, аўтарка сцэнічных тэкстаў Зоя Белахвосцік. Праваабаронца, спецыяліст па мясцовым кіраванні Андрэй Завадскі, самакіраванне Андрэй Завадскі. Выкладчыца, лінгвістка, італьяністка, былая палізневоленая Наталья Дуліна. Праваабаронца Александр Капуцкі, адукатарка і публіцыстка Тамара Мацкевіч і іншымі лаўрэатамі і лаўрэаткамі прэміі 2025 года сталі Геннадзь Верацінскі, фотограф, журналіст, праваабаронца Уладзімір Вялічкін, драматург, артыст, вольны купалавец Александр Гарцуеў, журналіст і былы палізневолены Олег Груздзіловіч, філосаф, пісьменнік, журналіст Максім Жбанкоў, палітолог, журналіст Валерый Карбалевіч, рэдактарка Зося Кустава, журналістка Любоў Лунёва, рэдактар, журналіст Віктор Марчук, філосаф і былы палізневолены Уладзімір Мацкевіч, экалагічная актывістка, праваабаронца Ірына Сухій, паэт, журналіст, праваабаронца Сергей Сыс. Дзякуй вялікі. І назову яшчэ раз арганізатараў, суарганізатараў прэміі «Голас пакалення свабоды». Гэта беларускі ПЭН, Беларуская асацыяцыя журналістаў, праваабарончы цэнтр «Вясна», прэс-клуб «Беларусь», свабодная прэса для ўсходняй Еўропы і прэмія, арганізаваная пры падтрымцы Фонда міжнароднай салідарнасці у рамках праграмы польскага супрацоўніцтва дзеля развіцця Міністэрства замежных справаў Рэспублікі Польша. Дзякуй вялікі. Праз некалькі дзесяткаў хвілін, праз 15 з хвосцікам у нас пачынаецца цырымонія ўручэння прэміі Гідройца ў гэтай зале. Далёка не разыходзьцеся, але ёсць магчымасць крыху выйсці і адпачыць. Дзякуй.